Прывітанне, сябры! З вами наша Ніва і галоўныя навіны 19 студзеня. Адразу папросім, калі ласка, націсніце падабайку альбо пакіньце любы каментар пад гэтым ролікам. Гэтым вы вельмі дапаможаце нам у прасоўванні нашых відэа. А цяпер да навінаў. Дар'я Лосік, жонка палітвязня і блогера Ігора Лосіка, сёння атрымала 2 гады калоніі. Такі вырак вынес суддзя Мікалай Грыгаровіч. Дар'я прызнала віну і прасіла прызначыць пакаранне, не звязанае з пазбаўленнем волі. Але адправіць яе ў калонію патрабавала пракурорка Кацярына Пакала. Чаму менавіта ў калонію? За высокай ступені грамадскай небяспекі здзейсненага злачынства, настойвала пракурорка. Нагадаем, злачынствам з'яўляецца звычайнае інтэрв'ю Белсату, у якім на хвіліначку нават не было сказана нічога крамольнага. Бо інакш у сённяшніх умовах была б адразу заведзеная справа за распальванне варожасці ці абразу прадстаўніка ўлады, як гэта робіцца за каментары. Але ў сённяшняй Беларусі Белсат прызнаны экстрэмісцкім фарміраваннем. І Дар'ю Лосік абвінавацілі ў спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. І тут яшчэ важна прагаварыць вось што. Гэты прысуд не Дар'і. Яна вытрывае калонію, сумневаў няма. Гэты вырак фактычна вынесены 4гадовай Паўліне, дачцэ Ігара і Дар'і. Спачатку ўлада забрала ў дзіцяці тату, асудзіўшы яго на 15 гадоў. Цяпер забрала матулю. Лукашэнкаўскі суд сёння прысудзіў дзяўчынцы 2 гады жыцця без бацькоў. Але за што? У чым віна малога дзіця? У тым, што яе бацькі маюць палітычную пазіцыю, якая адрозніваецца ад лукашэнкаўскай? Гэты імгненны суд, які ішоў 1,5 дня, бесчалавечная расправа, ганьба і чарговае сведчанне катастрофы, у якой сёння знаходзіцца ўся Беларусь. Лукашенко прымае Лаўрова і дзівіцца ў краіне. Сёння ў Мінск прыехаў міністр замежных спраў Расіі Сяргей Лаўроў. Спачатку ён сустрэўся з Лукашэнкам і беларускім міністрам замежных спраў Алейнікам. Пасля былі перамовы Лукашэнкі і Лаўрова тэт-а-тэт. У відэа, якое публікуе прэс-служба, Лукашенко нахвальваў Расію, запэўніваў, што робіць для яе ўсё, што трэба. А таксама спецыфічна пахваліў Украіну. Они пытаются и Украину использовать против Беларуси. Но что меня поражает и приятно удивляет, Украина пока держится. Она на провокации против Беларуси не идет. Хотя ее активно подталкивают наши западные соседи. Тоже знаете, кто. Пасля Лаўроў заявіў, што, цытата, «У Расіі і Беларусі адзіная пазіцыя аб тым, якіх мэтаў неабходна дасягнуць у ходзе спецыяльнай ваеннай аперацыі». Што гэта за мэты, Лаўроў канкрэтна не сказаў. Паўтарыў толькі старую мантру пра небяспеку з боку суседзяў. Выступіў і беларускі міністр замежных спраў Сяргей Алейнік. Мы сделаем все возможное, чтобы в будущем стать еще более устойчивыми и независимыми. Независимыми от безответственных решений западных политиков. Против нас фактически развязана гибридная война, которая ставит целью измотать и ослабить как Беларусь, так и Россию. І Лаўроў, і Пуцін, і крамлёўскія прапагандысты ўжо амаль год працягваюць расказваць казкі пра вызваленне Украіны ад неанацыстаў. Але днямі украінцы ўзялі ў палон вагнераўца, які таксама прыехаў, па яго словах, змагацца з нацыстамі. Выглядае ён вось так. Каментары тут залішнія. Проста прыглядзіцеся да татуіровак гэтага чалавека. Тым часам Еўрапарламент сёння прагаласаваў за стварэнне міжнароднага трыбунала для Пуціна і Лукашэнкі. Гэты трыбунал мусіць расследаваць ваенныя злачынствы рэжымаў Расіі і Беларусі. Праўда, гэта зусім не значыць, што прыняты нейкі закон ці што Пуціну і Лукашэнку цяпер пагражае крымінальны пераслед. Гэта ўсяго толькі неабавязваючая рэзалюцыя. Яна уяўляе сабой заклік, а не заканадаўчую норму. ЗША могуць перадаць Кіеву зброю для удараў па Крыме. Пра гэта піша Нью-Йорк Таймс. Белы дом прыйшоў да такога рашэння пасля некалькіх месяцаў перамоваў з украінскімі чыноўнікамі. Раней ЗША адмаўляліся дапамагаць Украіне з абстрэламі акупаванага паўвострава праз боязь эскалацыі канфлікту.
Але цяпер гэта змянілася. Таксама ЗША перасталі баяцца, што Расія прыменіць ядерную зброю. Адміністрацыя прэзідэнта Байдена вырашыла, што калі Украіна зможа паказаць Расіі, што тая губляе кантроль над Крымам, то гэта ўзмоцніць пазіцыі Кіева на будучых перамовах. Па інфармацыі New York Times, цяпер амерыканскія і украінскія чыноўнікі абмяркоўваюць, як выкарыстоўваць ужо пастаўленую ЗША зброю для удараў па паўвостраве. Разглядаюцца варыянты прымянення хайморсаў. Пры гэтым падкрэсліваецца, што Байден пакуль не гатовы перадаць Украіне ракетныя комплексы вялікай далёкасці. Беларускіх медыкаў, як і вайскоўцаў, хочуць прывязаць да працы арэндным жыллём. Пра гэта стала вядома са словаў міністра аховы здароўя Піневіча. На сустрэчы з медработнікамі Касцюковіцкай бальніцы ён расказваў пра праект новага указа Лукашэнкі. Там будзе норма для тых медыкаў, якія карыстаюцца арэндным жыллём. Пасля 15 гадоў гэтае жыллё можна будзе выкупіць. Падобны ўказ распрацоўваецца і для вайскоўцаў. Праўда, калі там гаворка можа ісці пра лаяльнасць, то ў выпадку з медыкамі пра спробу выправіць вялікі недахоп кадраў. Заробкі ў беларускай медыцыне і так невялікія. А калі пачаліся рэпрэсіі, гэта стала аргументам для многіх дактароў перабрацца хаця б у Польшчу. Сёння ў беларускай медыцыне сур'ёзны дэфіцыт работнікаў. Увосені ў Беларусі не хапала больш за 8 тысяч медыкаў. З іх больш за 4,5 тысячы дактароў. Лукашэнкаўскія спецслужбы зноў спрабуюць дыскрэдытаваць Сахашчыка. Цяпер яны рассылаюць па рэдакцыях новую шакуючую інфармацыю. Нібыта Сахашчык браў на работу ў офіс Ціханаўскай Тацяну Зарэцкую. Памятайце такую бізнес-ледзі, кароткая праца якой скончылася скандалам. Сахашчык нібыта ўзяў Зарэцкую так званым міністрам фінансаў, бо пра гэта яго папрасіў яе бацька, даўні сябар падпалкоўніка. Такі ліст прыйшоў і ў нашу ніву. Праўда, мінімальна пагугліўшы, можна зразумець, што за бацьку Зарэцкай спрабуюць выдаць іншага чалавека. У іх імя і прозвішчы супадаюць, але розныя імёны па бацьку. Так што не залік. Сёння пачаўся суд над спявачкай Мірыем Герасіменка. Затрымалі яе ў жніўні за тое, што спела песню на украінскай мове «Обіймі акіяна Эльзы». Пасля былі суткі і ў выніку крымінальнае абвінавачванне ва ўдзеле ў пратэстах. Цяпер дзяўчыне пагражае да 4 гадоў калоніі. Вось такі атрымаўся чацвер. Падпісвайцеся, стаўце лайкі альбо дызлайкі, выказвайце свае заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.